U imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Milowane braty i siostry, nasz czas adwentowego czekania, on stanowi czasem особливого rozdumу, kiedy my przychodzimy na parafialne rekolekcje. Jak poczuć Boże Słowa, jak odkryć swoje serce, jak te słowa nas skranala i zachwoczwala do перемен. Jak my naprawdę porównali te ścieżki, drogi, jakimi Bóg chce przyjść u nasze serce. Na tej drodze niechaj nam spodорожничають всі святые, а сьогодні особливо молимося за причиною Святої Люції, Панни і Мучениці. Нехай вона допомагає нам мужно визнавати нашу віру. На початку Евхаристії щиро Бога перепросимо за наші грехи, щоб ми могли чистими серцями прийняти дар Божого Слова і Найсвятейшої Евхаристії. Сповідаюся Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішили я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутний и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. В этой святой мши молюся о Божьем благословении, всех потребных ласках и дарах для Галины. Милосердный Боже, празмогутное заступництво святой Панны и мученицы Люции, наполни нас Твоим светлом и радостью. Учини, как мы по ее прикладу, жили на земле, як дети святла, а у небе разом с ёю мели уделу Твоей славе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Так каже Пан, Твой Откупитель, Святый Израиля. Я Пан, Бог Твой, який вучить Тебе тому, що корисне, який накеровує Тебе на шлях, яким треба йти. О, коли б Ти зважав на мої заповіді, тоді спокій Твой був як рака, і справедливість Твоя, як хвалі морські. І Твоего потомства було б як песку, і нащадка у золоні Твоего, як його песчинок. Не зникло б і не було б знищено ім'я Твоє перед моїм обличчям. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хто йде за тобою, той буде жить вечно. Хто йде за тобою, той буде жить
на шлях грешных, и між насмешников не засядає, але в законе Пана яко осолода, над им розважає удень і вночі. Хто йде за тобою, той буде жить вечно. І он буде, як древо посаджене коло водного потоку, якое плод приносить у свой час, і листя його не вяне, а все, що он чинить, йому удається. Хто йде за тобою, той буде жить вечно. Не такі льос безбожних, яны, як мякіна, що ветер розносить, бо ведає Пан шлях справедливих, а дорога безбожних загине. Хто йде за тобою, той буде жить вечно. Аллилуйя, аллилуйя, Прийде Пан князь спокою, виходьте йому насустрач. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Ісус сказав народу, з ким порівняю покоління гете. Яно подобне до дітей, які сидять на ринку і, звертаючися до своїх одногодків, кажуть: ми грали вам, а ви не танцевали. Мы голосили, а вы не плакали. Бо прийшов я, який не ел и не пил, и накажуть у им злий дух. Прийшов Син Чоловічий, який єсть п'є, і кажуть: вось чоловік, який любить есть и пить вино, приятель мытников и грешников. И была оправдана мудрость справами своими. Гэта слово Пана. Подчас сёлетніх таких адвентовых реколекций хотел бы приглядеться до певного пророка со Старого Заповіту і до його біографії, хоч невелика, яку можна побачити у Святому Писанні. Але це пророк, ён некалькі разоў появляется успамін про його з вуснаў Христа у Новым Заповеце. І гэтым пророком з'яўляецца Ілля. Калі учора на заканчэнні Святого Євангелія Христос кажа аб тым, што ось, калі вы захочаце паверыць, то ён Ілля, які павінен прыйсці. Заўтра у Євангелії таксама будзе ўспамін пра пророка Іллю, калі вучні будуць пытацца ў Ісуса Христа. І калісьці такі асабіста задаваў пытанне, чаму Христос Яна Хрысцісціля параўноўвае да гэтага пророка,
со старого заповету. Мы жили давно, якая сувязь, лучность есть между ими. И хотел бы, опираючись на особу пророка Іллі, приглядеться так само и до того, что он может нам, верующим 21 столетия, передать. Хотя это час, який нас отделяем, вельми довольно великий. И пророк Ілля, імя Еліху, Ілля, яно тлумачится з габрэйскай мовы, «Пан з'яўляецца моим Богом». І гэта імя, яно вельмі моцна акрэслівае місію, якую меў да спаўнення гэты пророк у сваім жыцці. І у Святым Пісанні мы нічога не ведаем ні пра яго дзяцінства, ні пра ягоную маладосць, ні пра ягонае паходжанне, дзе ён выхоўваўся, імя яго бацькоў. І пророк Ілля, ён як бы так раптоўна паяўляецца у Святым Пісанні. І менавіта бачны у некалькі раздзелаў з кнігі Хронікаў і ў кнізе Валадарства. Гістарычна можна крэсліць пэўныя межы, у якіх дзейнічаў і жыў пророк Ілля. Гэта 10 стагоддзя да нараджэння Ісуса Хрыста. І паглядзіце, сапраўды нас аддзяляе вельмі шмат стагоддзяў, тысячагоддзяў некалькі ад моманту жыцця пророка Іллі. Але ягонае жыццё, ягонае пасланне, яно таксама актуальнае для нас, веруючых 21 стагоддзя. Пророк Ілля, ён кажа там так пра сябе, што ён з'яўляецца пророкам з устанаўлення Божага. Той, што Бог паклікаў яго да таго, каб ён быў пророкам у Ізраілі. І асноўным такім напрамкам, якім займаўся пророк Ілля на працягу свайго жыцця, сваёй дзейнасці як пророка, было самае большае жаданне Бога, якое ён перадаў свайму выбранаму народу праз асобу пророка Іллі. Ён дзейнічаў, каб аднавіць рэлігійнае, духовнае жыццё сярод ізраільцян. Пророк Ілля заклікаў вельмі канкрэтна. Ён заклікаў да навяртання, да таго, каб габрэі адышлі ад розных ідалаў, якім яны пачалі пакланяцца. І каб яны вярнуліся да Бога жывога. І гэта ягоная руплівасць, ён кажа таксама і аўтар паслання да габрэяў, можна прачытаць таксама і ў мудрасці Сіраха, аб тым, што пророк Ілля быў як агонь. Ён гарэў тым, каб іншых запаліць чым? Божай любов'ю. Габрэі, веруючыя людзі, яны адрозніваліся на фоне іншых народаў, бо яны верылі ў аднаго Бога. Усе іншыя былі язычнікамі, мелі розных ідалаў. І, на жаль, габрэі яны паддаліся гэтаму ціску, жывучы, уваходзячы ў розныя кантакты, праз гандаль, праз тое, што можа сем'і, дзесь розныя такія моманты, звязаны з такім грамадскім жыццём. І яны адышлі ад Бога жывога. Яны перасталі пакланяцца адзінаму Богу. Ілля тлумачыцца, «Пан з'яўляецца маім Богом». Бог перастаў быць сапраўдным Богом, перастаў быць сапраўдным панам, валадаром у жыцці ізраільскага народу. Як і асобных людзей, так і ўсяго народу. І пророк Ілля, ён заклікаў, пачынаючы ад канкрэтных людзей, прамаўляючы да натоўпаў, апамятайце людзі. Прыпомніце, хто з'яўляецца вашым Богом. І таму ён быў руплівым дзеля таго, каб вярнуць ізраільцянаў, якія адышлі ад Пана Бога. Калі так разважаў і прыглядаўся да нашага кантэксту, у якім мы жывем, у якім мы прабываем, аналізуючы таксама сваё жыццё, бо паходжу з Ліда, там выхоўваўся ў каталіцкай сям'і, зразумела, асяроддзе яно такое даволі каталіцкае. Калі праглядаў гэты час, успамінаў і школьныя гады, таксама аналізуючы потым гэтыя адносіны, які былі у моладзі, з якой мы разам выхоўваліся,
калі хадзілі на катэхезу, як таксама служыў як міністрант, як лектар каля алтара. Ці потым, калі вучыўся ў семінары ў Гродзенскай, потым перайшоў да кангрэгацыі Цомар'янаў. І пасля заканчэння семінары я 3 гады служыў у Сухарова, там тут вельмі блізка, па суседству, разам з вамі. І менавіта, калі служыў 9 гадоў назад, тады меў магчымасць пазнаёміцца з айцамі, што тады ксёндз Андрэй не ведаў, але быў ксёндз Владзімір, ксёндз Олег. Потым год меў дачыненне служэння ў Карагандзе, там такі горад ёсць, гэта не жарты, так, існуе такі горад у Казахстане, абласны, 600 000, там ёсць таксама парафія, айцо Мар'яну, і ўжо 6-й год несу служэнне ў Барысаве. І калі так крыху аналізуючы, успамінаючы і свае гады, так вось момант служэння святарскага, ну, я б не сказаў бы так шчыра, кладучы руку на сэрца, што вось асяроддзе, у якім мы жывем, яно з'яўляецца рэлігійным, веруючым. Гэта таксама зусім іншыя моманты рэлігійнасці, веры, гэта зусім асобная тэма. І калі так успамінаў, у класе было некалькі чалавек з усёй школы, якія ўдзельнічалі ў катэхезе. Ці таксама, калі меў дачыненне потым служэнню ў якасці святара ў розных парафіях. І гэты момант, калі я задаваў, ну, чаму так адбываецца, што людзі, якія вераць, якія атрымалі ласку Христу, якія могуць узрастаць і развівацца, ну, на жаль, адыходзяць ад Пана Бога. Пан перастае быць іхнім Богом. Як пророк Ілля, ягонае імя Пан, мой Бог. І ён хацеў гэтым сваім і імем, сваёй паслугай, сваёй дзейнасцю прыпомніць эту вельмі вялікую правду. Хто з'яўляецца Богам з вялікай літары. І таксама, як і святар, маючы гэтае Божае пакліканне, бо зусім як бы пачаў крышачку глядзець і тэкст у пасланні апостола Павла да Карынцянаў, калі ён кажа: «Паглядзіце, браты, чым з'яўляецца надзея вашага паклікання». І потым, калі сустрэўся крыху з іншым перакладам, дзе вучыць гэта слово, яны пачалі гэтае Божае слово гучаць для мяне па-іншаму, калі пераклад быў: «Паглядзіце, чым з'яўляецца надзея Божага паклікання». І сапраўды, гледзячы са свайго боку святарскага жыцця, тое, аб чым казаў і папа Бенедыкт XVI, прамаўляючы да святароў у Варшаве ў 2006 годзе. Памятайце, што вы, святары, маеце быць перадусім спецыялістамі ад Бога, дзеля таго, каб сваімі словамі, сваім прыкладам, сваім сведчаннем іншых прывесці да Пана Бога. І гэтае заданне, гэта не толькі заданне святара ці сястры закону, гэта заданне кожнага веруючага чалавека, каб прыкладам свайго жыцця прывесці іншых да Бога. А можа быць так, што я, наадварот, прыкладам свайго жыцця адводжу іншых ад Бога. Яны перастаюць верыць, маліцца, мець блізкія адносіны з Богам, гледзячы на тое, як я жыву, што я раблю. Таму пророк Ілля атрымліваў гэта пакліканне: «Вярні мне мой народ, які ад мяне аддаліўся, які адышоў ад мяне, які перастаў верыць у мяне». І дзейнічаючы сярод асяроддзя няверуючага, язычніцкага, напэўна, пророку Іллі было непроста. Як таксама часам дзесьці і я гляджу на сваё жыццё святарскае служэнне, манаскае служэнне, но не просто пераканаць, запрасіць чалавека да аднаўлення асабістай сувязі з Панам Богом. Што робіць Бог, каб дапамагчы прароку Іллі ў ягонай місіі, ў ягонай дзейнасці? І гэта такі два моманты, асаблівым чынам, якія бачныя, яскравыя ў жыцці прарока Іллі. На першай справе, як паяўляецца пророк Ілля ў першай кнізе Валадарства ў 17 раздзеле, знянацку, калі Бог кажа: «Праз пророка Іллю я зачыню неба». Ілля прамоў сваё слова, і няхай так станецца. І пророку імя Божае зачыняе неба. І пророк кажа: «Некалькі гадоў у вас не будзе дажджу. Як Бог скажа, все вернецца назад». Калі праходзіць такі час, зразумела, што не проста тады жыць, няма занадта плёнаў, і Бог пасылае
пророка Іллю да ўдавы у Сарэпту Сідонскую, да язычніцы, дзе ён прыходзіць і кажа, што вось, дзякуючы Божай моцы, дзякуючы Божай сіле, мы з табой не памром, у нас будзе заўсёды ежа. Так адбываецца на Божае Слово. Заўсёды была і мука, заўсёды быў алей, было ж мінімальна, можна было зрабіць пэўныя ляпёшкі і падсілкавацца. І здараецца бяда ў жыцці ўдавы, памірае яе сын. Ілля Божым Словам вяртае да жыцця, адбываецца цуд у васкрашэнні сына, памерлага сына ўдавы. Божым Слову зноў вяртае Ілля да жыцця гэтага сына. Потым праз 3 гады Бог кажа Іллі: прыйдзі да караля Ахаба, прамоў і даверся Божаму Слову, дождж будзе. І калі насядаюць, потым углядаюцца ў далечыню, у гарызонце ўжо бачыць хмару, якая прыносіць нарэшце дождж. Бог дзейнічае праз прарока Іллю, пасылаючы сваё слово. І прарок — гэта той чалавек, які кажа не толькі вось, што я захацеў, але кажа тое, да чаго яго запрашае Бог, тое, што Бог укладае ў яго сэрца, ў ягоны розум. Божае Слово, яно мае моц, створчую моц. Бог праз сваё Слово стварыў сусвет. У Євангелії паводле Яна на пачатку ён кажа: было Слово, і Слово было у Бога, і Богам было Слово. Божае Слово мае моц змяніць жыццё чалавека. І прысутнасць Божага Слова, яна ёсць у нашым жыцці. Дзякуючы Божай ласцы мы можам слухаць, і сёння мы пачулі Божае Слово. Калі таксама так праглядаў гісторыю існавання касцёла, ведаеце, я так крыху захапіўся і быў удзячны вельмі Богу за што. Калі так крыху прааналізаваў гістарычна, калі прыгледзеўся, мы жывем у такім часе, мы, католікі 21 стагоддзя, даступнасць Бібліі ў нашым стагоддзі — это такое вялікае багацце. І ёсць магчымасць і тэкстава, на якой мове, шрыфт любы можа быць у пісанні, магчымасць аўдыё паслухаць, каментароў вельмі шмат. Нават ёсць у двухкосці, канешне, мультфільмы, калі так можна сказаць, і фільмы, адпаведныя фільмы, якія маюць паходжанне і фундамент біблійны. Калі можна ўжо ад дзіцяці развівацца і ўзрастаць, паказваючы мультфільмы, якія абапіраюцца, несуць у сабе Божае Слово, несуць пэўны пасыл. І калі гэта паглядзець у кантэксце стагоддзя, это было гэты рух, які таксама прычыніўся да такога аднаўлення, да даступнасці Божага Слова, між іншым праз нашага земляка, праз дзейнасць Францішка Скарыны, які ў 1517 годзе тлумачыць Біблію, паступова тлумачыць на славянскую мову, каб была гэта даступнасць. Потым, канешне, гэта адбываецца такі вельмі вялікі прарыў, на жаль, праз Марціна Лютера, дзе ён кажа, Біблія павінна быць даступна на нацыянальнай мове. І такое вельмі ажыўленне, яно наступае толькі і аж у 19 стагоддзі. Шмат стагоддзяў, калі я на свой розум так аналізаваў, праглядаўся, яна была Біблія прысутна, яна была на лацінскай мове. Просто народ, які не ведаў, не разумеў, пра што там кажацца, ці часамі была гэта неадукаванасць святароў, семінары паяўляюцца толькі ў 16 стагоддзі, такія адпаведныя. Бог нам дае вельмі вялікі шанец у тым часе, у кім мы жывем, даступнасці святога Пісання. Пытанне толькі, ці я хачу паглыбляць сваю асабістую сувязь з Божым Словом. Ці я хачу, каб тое слово, якое я чую на Еўхарыстыі, ці дае мне гэты напрамак на мой цэлы тыдзень майго жыцця. Ці калі праходжу вечарам, ці раніцай цяпер падчас тарарату, Бог дае сваё слово, пражыві ў маім слове гэты дзень, і потым вечарам прыгледзься, што ў цябе атрымалася, а што можа не занадта. І для мяне ў апошнім часам Божае Слово, яно запрашае мяне да змены. Яно запрашае і паказвае, Бог ён канкрэтны, ён паказвае тое, што мне трэба змяніць у маім жыцці асабістым.
як каже пророк Ісая, якое добро я маю пачаць рабіць, а якое добро я маю пакінуць, якое зло, прабач, я маю пакінуць. Дзе маю развівацца і ўзрастаць у добрым чымсьці і, наадварот, пакінуць штосьці дрэннае. І Ілля, ён прыходзіць да валадара, да Ахаба, ён прамаўляе да яго, звяртаецца, просіць, змяніся, пакайся. Што робіць валадар, Ахаб, кароль? Ну, ты кажы, пророк, я і так буду жыць па-свойму. Яму, прабач, кляс, калі яму па барабану. Што ты кажы, што ты не рабі? Я ведаю, як мне жыць. Установка моя такая і такая. І Божае Слово, яно нас вядзе па гэтым жыцці. Калі зусім па-іншаму выглядае мой дзень, я ўжо так гляджу з перспектывы, і калі быў у семінары, эксперт таксама свята, ці я буду верны гэтаму слову і паразважаю, памедытую над Божым словам раніцай, ці па пэўных нейкіх прычынах пазней пералажу, можа здараецца таксама, калі забываюся, ці не знаходжу часу па прычыне розных абавязкаў занятасці. Зусім па-іншаму выглядае мой дзень, зусім па-іншаму выглядае маё самапачуццё, калі я на пачатку прыгледжуся да таго, што мне хоча сказаць Бог, што мне хоча асвятліць, паказаць, у чым мне дапамагчы. І паглядзіце, мы таксама жывем у такім часе, дзе гэтых словаў іх вельмі шмат. І калі мы іх чуем, зразумела, што калі ёсць пэўна нейкая рэклама, хочуць тыя, хто штосьці рэкламіруе, каб мы гэта ж купілі. Ці калі вы ў сваіх сем'ях звяртаецеся, зрабі гэта, калі ласка, дапамажы мне на кухні, дапамажы мне пры працы, ці вынесі, калі ласка, смецце. Калі я кажу, я ж хачу быць пачута. Я ж не кажу ў сцяну, я ж не кажу проста ў пустату. Я звяртаюся як асоба да канкрэтнай асобы, маеш канкрэтную просьбу. І Бог, які з'яўляецца асобай, ён таксама звяртаецца да мяне. Бог прагне быць пачутым. Ці я хачу слухаць, ці я хачу пачуць тое, што кажа мне Пан Бог. І можа, ёсць часамі гэтыя моманты, дзе Божае Слово, яно так у старане, бо Бог запросіць ад чагосьці адмовіцца, штосьці пакінуць, пачаць штосьці рабіць, развівацца. Староначку, зараз. Ці прыйшоў, паслухаў, у адно слова увайшло, ў другое выліцца. Это вельмі вымоўная прыпаведь Езуса Хрыста, калі ён параўноўвае сябе да сейбіта, ёсць розныя віды глебы, толькі з гэтых 4 відаў глебы, толькі 1/4 спаўняе пачутае слова. Большасць, і гэтае слова, яно дзесьці губляецца. Пророк Ілля, ён дзейнічае у моцы Божага Слова і прамаўляе, ён прагне праз гэтыя знешнія знакі, праз тое, што Бог ён, што казаў, то спаўняецца, дастукацца да сэрца габрэя, каб яны апамяталіся і вярнуліся да Бога жывога. Апрача Божага Слова, Бог умацоўвае пророка Іллю. Калі ёсць гэтых некалькі прыкладаў, калі Бог умацоўвае фізічна пророка Іллю, калі ён кажа голад, няма чаго есці. Як ужо казаў крыху раней, Бог дае муку, дае алей, які заўсёды ёсць у доме ўдавы. Калі быў пророк на пустыні, Бог корміць свайго пророка праз птушак, пасылае таксама анёл. І для мяне гэта такія ўмацаванні, калі Бог запрашае і кажа, падмацуйся, падсілкуйся. Для мяне гэта з'яўляецца вельмі канкрэтным вобразам эўхарыстыі. Калі Бог дае і застаўся з намі у кавалку хлеба, калі ён застаўся з намі як ежа, як напой. І, канешне, у кожнага з нас, у нашых кватэрах, у нашых дамах ёсць ядоўні. І, напэўна, там штосьці ёсць. І хутчэй за ўсё, што калі мы прыйдзем, павячэраем, больш ці менш, ці можа калі не, то там, напэўна ж, будзе снеданне, обед. Мы дбаем про наше тело, мы клопотимся про наше тело. Доступность розных магазинов, рознага кошту, ближэй, далей, любимы, менш любимы.
І гэты клопат, знешні клопат пра тое, што фізічнае, пра тое, што цялеснае, яно варта і неабходна і патрэбнае, бо трэба мець сілы, энергію дзеля таго, каб працаваць, каб рабіць адпаведныя высілкі. Але апрача гэтага фізічнага голаду ёсць і духоўны голад, ёсць і духоўныя патрэбы, якія можна заспакоіць толькі з дапамогай духоўнага. Памылка, якую часта чалавек робіць, ён хоча заспакоіць духоўны голад з дапамогаю фізічных рэчаў, прадметаў, справаў, падзей, сітуацый, адносінаў. І это можа быць толькі пэўная частка, можа нават не заспакоіць, а чалавеку гэтага мала, бо гэта так дзейнічае, што фізічнае для фізічнага, а духоўнае тады для духоўнага. І для нас, і для веруючых людзей, такімі духоўнай ежай элементамі, конечно, з'яўляецца молитва, Библия, сакраменты. Это моя асабістая сустрэча з Богом, які з'яўляецца духом. У Барысаве наш касцёл адметна знаходзіцца насупраць першай паліклінікі. І ведаеце, раз другі ж даходзілася праходзіць наведваць лекараў, ну і там колькі людзей, чэргі, шум, які там стаіць, і цішыня нашага касцёла. Здаецца, што вось чалавек клапоціцца і дбае пра сваё здароўе, каб прыйсці і паклапаціцца. Пытанняў няма. Цішыня касцёла. Ці бачу я такія натоўпы людзей, якія прагнуць наталіць патрэбы сваёй душы? Ну, не, так не зусім. Калі працаваў 3 гады ў Сухарова, служыў, падчас адной з малітваў, падчас адной з медытацый, калі чытаў урывак з Евангелия паводле Мацфея пра тое, што адбылося ў Батлееме паводле загаду цара Ірада, калі былі забіты немаўляты, там ёсць фрагмент, цытата з прарока Эзекіэля. Калі евангеліст прыпамінае, што чуецца плач і чуецца галашэнне Рахелі, аплаквае дзяцей, якіх няма. І такая думка, якая прыйшла тады падчас гэтай медытацыі, она так дзесьці застаецца на працягу столькі гадоў майго святарскага служэння. Тады я пачаў так у духу, канешне, не літаральна, не фізічна аплакваць тых дзяцей, аплакваць веруючых людзей, якіх няма ў святыні, якія занядбалі сваю асабістую сувязь. Калі служыў Сухарова, колькі там розных, цяпер зразумела, што ўсё ж павялічваецца, 200, хтось кажа 220 тысяч. Калі браць статыстычна гэтых 15-17% каталікоў, я беру ўжо па мінімуму 10%, 20 тысяч. На імшу ў нядзелю, прыблізна прыходзіла 300-350 чалавек, думаю, такая дзе астатняя. Чаму чалавек лічыць сябе разумнейшым за свайго стварыцеля? Стварэнне лічыць сябе мудрэйшым за свайго стварыцеля. І шмат там веруючых людзей, яны паходзяць з гродзенскай дыяцэзіі, яны хадзілі ж на катэхезу, хадзілі ў касцёл і, напэўна, ведаюць запаведзі на зубок, на памяць. І калі б іх запытацца, сказалі бы, між іншым, памяць дзень святы святкаваць. Чаму яны перасталі святкаваць гэты дзень і ўрачыстасці? Чаму яны перасталі трываць у блізкіх адносінах? Чаму яны паддаліся на гэты кручок злога духа і аддаліліся ад свайго стварыцеля, аддаліліся ад Пана, які мае быць іхнім Богом? Я сабе задаваў гэтае пытанне, таксама праз гэтае служэнне ў іншых нашых мар'янскіх парафіях. Чаму каталікі прападаюць? Канешне, гэта не пытанне вельмі глыбокае і непростае пытанне. Але Бог ім кажа вельмі выразна: памятай, а я забываюся. Я не памятаю пра тое, што мне кажа Пан. Чаму я станаўлюся Богом? Бог звяртаўся праз прарока Ілью да габрэяў: памятайце, хто з'яўляецца вашым Богом. Мы ўсё ведаем, у нас ёсць ідалы, Пане Божа, не суньце ты ў наша жыццё. Мы як жылі, мы пакланяліся і будзем пакланяцца. Бог даваў канкрэтныя знакі, Бог прамаўляў. Будзем іх бачыць таксама іншыя факты жыцця прарока Іллі. Ці гэта ўзрушыла людзей? Пра гэта даведаемся ў бліжэйшыя дні. Пан прагне быць маім Богом.
праз сведчанне майго асабістага жыцця, тое, як я жыву, як чалавек, як веруючы, я даю сведчанне адпаведнае добрае, можа часам і дрэнна. Бог прагне, калі я даю часамі дрэнна, штосьці ў маім жыцці не так, праз Божае Слова прыпомніць, паказаць і запрасіць да пэўных зменаў, да таго, каб я крышачку стаў лепшым, хоць на 1 міліметр прыблізіўся да таго, каб быць бліжэй да Бога, да іншага ў маіх адносінах. Няхай і наш сённяшні ўдзел у Эўхарысты, дзе Бог прагне падмацаваць, падсілкаваць нас самім сабой, каб Божае Слова, каб прыняцце святой камуніі было гэтым умацаваннем у гэтай дарозе да сустрэчы з нашым збаўцам. Амén. Праз заступніцтва святой Люцыі, Панны і Мучаніцы, узнесем да Бога ў малітве нашыя просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны чэрпалі з Эўхарыстыі моц для ўзрастання ў святасці. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу архідыяцэзію і яе пастыра, каб Бог умацаваў яе ў адзінстве і ў веры. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Молімся аб супакоі у нашай краіне і ва ўсім свеце, каб усе людзі жылі ў згодзе і ў сапраўдным братэрстве. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Молімся за беларускую моладзь, каб, дзякуючы Евангелію, яна мела адвагу бараніць годнасць чалавека і яго правы. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыях гэтай святой ушы аб Божым благаслаўленні, ўсіх патрэбных ласках і дарах для Галіны. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы праз узаемную любоў былі вернымі вучнямі Езуса Хрыста. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы і праз заступніцтва святой Люцыі дапамажы нам жыць у Тваёй ласцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амén. Псалом номер 137. мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Всемогутный Боже, мы приносим Тебе ахвярные дары, отдаючи пошану святой Панне и мученице Люції. Прийми їх ласкаво, подобно як прийняв яє життєю ахвяру, праз Христа Пана нашого. Амén. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Угодно гэта і справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва.
слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз мучаніцтва святой Люцыі паказаў цуды сваёй ласкі, бо яна, наследуючы Хрыста, уславіла Тваё імя, проліўшы кроў за веру. Па Тваёй волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты ўмацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста нашага Пана. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым прарокам Іллёю, са святой Люцыяй мучаніцай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний,
у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольные от греху, и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и милость и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранам Божий, вось той, кто бярэ на сябе грахи свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Нехай ягня, якое посярод трону, привядзе іх да крыніцы вады жывой.
Молимся. Милосердный Боже, сирот всех святых, Ты особливо отзначив святую Люцию, и усклав на ей рянок честини и вянец мучеництва. Размоз этого сакраменту учини, как мы мужно радуючи спокусы досягнули небесной славы. Раз Христа Пана нашего. Павлу дякуємо за цей перший день нашої задуми рефлексійної. Дякуємо за послугу конфесіоналі. Сердечно запрошую завтра черговий день святої імші. Перша імша святая о 8 годині, о 12 годині імша з промисловою наукою для дітей. Вечором о 18 годині завжди виставлений на святейший сакрамент. О 19 годині час, а вольная наука и о 20 године наука так сама однословие для всех мужчин. Скажу, что наш костел женско-католический, и как он гость был таким сокровищем католическим, однословие наука для мужчин, запросите ваших мужчин, близких, знакомых, на варто будет послушать. Нехай добрый Бог своим благословением умацовывает и позволит нам принести добрые плоды тых зернев, которые сегодня Бог кинул у хлебу наших сердцев. Пан с вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Святый Архангел Михаил, Пастырь злого духа, покорно просим, мягко вознесшись там Бог, али князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекло шатана, и ищи злых духов, яки на слугу душ смыли спасите. Наисвятейшее сердце Иисуса, Смилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком. Святый Архангел